Аздараўленчая кампанія на Брэшчыне ў разгары. Профільны летнік «Лідар» сёлета сабраў актывістаў дзіцячых аб'яднанняў з усёй вобласці ў вёсцы Моўчаць Баранавіцкага района. У гасцях у юных лідараў пабывалі корэспандэнты навін. Аздараўленчы лагер «Лідар» сёлета размясціўся на базе санаторнай школы-інтэрната ў маляўнічай вёсцы Моўчаць. Першае дакументальнае ўпамінанне, пра якую датавана сярэдзінай 16 стагоддзя. Гэтыя мясціны дзіўныя па прыгажосці і маюць багатую гісторыю. Сюды з усёй вобласці і з'ехаліся дзеці, лідары дзіцячых грамадскіх аб'яднанняў. Сярод іх і удзельнікі, дыпламанты і пераможцы розных конкурсаў і фестываляў. Очень интересные ребята, очень активные, творческие, креативные. Очень интересно будет работать с такими ребятами. И, конечно же, в план работы лагеря входят мероприятия по обучению ребят лидерским способностям, организаторским способностям. Ребята будут делиться впечатлениями, мнениями. Да працы ў гэтым лагеры задзейнічаны лепшыя педагогі района і работнікі культуры. Праграма знаходжання насычана цікавымі мерапрыемствамі, якія падрыхтаваны выхавацелямі і важатымі. Акрамя гэтага, і самі дзеці павінны будуць праявіць свае лідарскія якасці, каб зрабіць жыццё тут больш займальным і карысным. Я уже второй раз в лагере «Лидер». Здесь очень интересно, мне очень нравится общаться с людьми. Это интересно познавать людей, с которыми могут тебя чем-то научить, помочь тебе. В этом лагере я впервые. Можно найти здесь много друзей, здесь весело. Здесь каждый может проявить свои лидерские качества. Я уверена, что отдых в лагере будет насыщенным, полным яркими событиями, конкурсами. Я думаю, мы уедем с многочисленными знакомствами, с друзьями и будем дальше поддерживать связь. У дзень адкрыцця лагера да дзяцей прыехалі валанцёры. Яны пачалі сваю работу з трэнінга, тэма якога як развіць упэўненасць у сабе. Але на пачатку госці прапанавалі ўсім папрацаваць у сацыяльнай сетцы, толькі не віртуальнай, а рэальнай. Кожнаму трэба было запоўніць анкету і затым з яе дапамогай прадставіць сябе і паказаць свой патэнцыял. Наперадзе ў юных актывістаў Брэшчыны будуць яшчэ не адна сустрэча з валанцёрамі, экскурсіі і шмат іншых цікавых мерапрыемстваў. Наталья Василевская, Людмила Салзна, Юрий Титов, областные новины, Барановицкий район.